Делайте вдох и не дышите. Рабіць флюорографічнае абследаванне не радзей аднаго раза ў год. Летась у рэгіёне было выяўлена 256 новых выпадкаў захворвання на сухоты. Зараз актыўна назіраецца тэндэнцыя зніжэння колькасці хворых. Таксама заўважана і зніжэнне смяротнасці ад сухот. У 2019 годзе 1,8% на 100 тысяч насельніцтва. Гэта паказчык самы нізкі па рэспубліцы. Дарэчы, штогод каля 450 пацыентаў лечыцца ў супрацьсухотным дыспансеры в области. Заболеваемость туберкулезом впервые выявлена достигла 18,5 на 100 тысяч населения. Причем, как впервые выявленный туберкулез у нас снижается, так и снижаются рецидивы туберкулеза. Хотя, если сравнивать с 2018 годом, то показатели заболеваемости туберкулезом с рецидивом стабилизировалась. Это порядка 5,4 на 100 тысяч населения. Детская заболеваемость – это единицы. Наша область выполнила доведенные целевые показатели по государственной программе «Здоровье народа». Мы достигли даже более низких ее уровней. Як правіла, большасць хворых жыхары сельскай мясцовасці, асабліва тыя, хто жыве ў складаных санітарных умовах і не своечасова праходзяць рэнтген. Сёння ў брэсцкім абласным супрацьсухотным дыспансеры выкарыстоўваюцца 3 асноўных метады даследавання мікрабактэрый. Первый, это самый простой, это микроскопическая диагностика мокроты. Это самый экономичный, самый, как говорится, легко доступный, самый недорогостоящий метод. Второй метод – это посев микобактерий туберкулеза, выделение чистой культуры микобактерий туберкулеза и определение лекарственной устойчивости микобактерий туберкулеза противотуберкулезным лекарственным препаратам. Третий – это молекулярно-генетическое исследование. Таксама на Брэшчыне реализуется модель, накіраваная на потребы людей, хворых на сухоты. Это модель оказания медицинской помощи, ориентированная на амбулаторную помощь. Цель ее – разобщить людей, которые больны туберкулезом и выздоравливающие туберкулезом, для того, чтобы предупредить повторное инфицирование туберкулеза в очагах туберкулеза. Мы внедряем контролируемое амбулаторное лечение, внедряем лечение в условиях дневного стационара, внедряем лечение в условиях доставки лекарственных средств на дом. Благодаря международной технической помощи у нас внедряется видеоконтролируемое лечение. У такім выпадку пацыенту выдаюць бясплатна смартфон, на які ўстаноўлены спецыяльны дадатак. Ён дапамагае прымаць лекі ў хатніх умовах, але пад кантролем спецыяліста па відэасувязі. Сёння з боку медыкаў робіцца ўсё магчымае для таго, каб як мага менш насельніцтва пакутавала ад сухот. Аднак нельга забываць і пра тое, што многае залежыць і ад нас саміх. Ганна Буйкевіч, Дзена Мішук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».